позірк на вялікім рогу Світавіта, жрець Скарг міжволі згадаў, як кожны новы год восеньскім месяцам рэгіёнам у каляндарны таўсень, восеньскі сонцаварот, пасля звароту ураджаю в Аркону для ахвяравання ў храму сцякаліся пасланцы ад шматлікіх племён вендаў. Напярэдадні святочнай урачыстасці Скарг з венікам у руках уваходзіў у свяцілішча і, затрымаўліваючы дыханне, каб не абагоніць спакой Світавіта, дачыста падмятаў храмавую падлогу. Гэта азначала канец старога года. На наступны ж дзень ён у прысутнасці жыхароў і шматлікіх гасцей вымыў з рукі Світавіта рог з віном і пільна разглядваў яго. Па колеру і паху віна Скарг падказваў, якім будзе ўраджай у новым годзе. Потым ён выліваў стары напой пад ногі Белабогу і, напоўніўшы свежым віном рог, вяртаў яго на месца, просячы ў нябеснага заступніка і абаронцы вялікіх даброт для ягонага вернага народу. Пасля падарунка Світавіту, вялізнага вышэй росту чалавека, салодкага пірага, які разразаўся на 4 часткі і адсылаўся на ўсе бакі свету, перад храмам на плошчы пачыналася вялікае святочнае паляванне. Ці давядзецца сёлета Арконе адсвяткаваць збор ураджаю? Жрэц Скарг апусціўся на калені перад найсвяцейшым Святавітам у шчырай просьбе і мальбе адвесці ад горада і храма страшную пагрозу ворага, які зараз чорнай хмарай стаяў перад свяшчэннымі сценамі. Пад вечар малодшыя жрацы вывелі на храмавы двор баявога белага коня аракула Світавіта з доўгай грывай, якой ніколі не стрыглі, таго коня, што даў некалі назву свяшчэннаму гораду, бо Аркона азначае горад ярага коня. Скарг перахапіў аброць у памочніка, ласкава прытуліў галаву да пышнай конскай грывы. Жывёла фыркнула дружалюбна нострамі, прызнаўшы гаспадара, бо карміць і скакаць вярхом на белакані было дазволена толькі вярхоўнаму жрацу. На плошчы перад храмам тым часам служкі паставілі на невялікай адлегласці 3 пары дзідаў. Зверху да іх прывязалі дрэўка паперак. Скрыжаванні адлюстроўвалі волю багоў нябесных, зямных і падзёмных. Калі белаконь ступаў у іх правай нагой, гэта было добрым знакам перад баявым паходам ці бітвай. Такі вот белаконь. Нацягнуўшы вуздзечку, жрэц Скарг скіраваў свяшчэннага коня Світавіта на скрыжаваныя дзіды.
добрапачнай вечаровай імшы шматлікія варожыя вогнішчы. Пад сценамі